Прывітанне, сябры, альбо чао. Мы зноў на сувязі. Сёння у нас выпуск з Мілана, горад моды, архітэктуры, калядных агнёў і кірмашоў. Але як заўсёды, мы не проста пра турызм. Тут ёсць і піца, і лего, сериал Stranger Things, і, конечно же, футбол. Бо Сан-Сіра – легендарны стадыён, які можа хутка знікнуць. Так што сядайце зручна, рыхтуйце попкорн і далучайцеся да нашай прыгоды. Мілан перад калядамі – гэта кірмашы, агні і тысячы турыстаў. Але гэты выпуск не пра гэта. Нашы выходныя былі сканцэнтраваныя вакол футбола. Бо стадыён Сан-Сіра, легенда італьянскага і сусветнага футбола, плануюць разбурыць. Уявіце, яму амаль 100 гадоў. Менавіта таму мы вырашылі, пакуль ён яшчэ стаіць, мы мусім там пабываць. Гэта не проста влог пра горад, гэта пра момант, які хутка можа знікнуць. Але ўсё па парадку. Ужо амаль 27 гадоў я фанат футбольнага клуба «Інтэр». І калі я пачуў навіну, што Сан-Сіра могуць знесці, мы вырашылі, трэба ехаць. Усім разам і абавязкова на футбол. Так склалася, што мы трапілі ў самы прайм-тайм – калядны Мілан. Надто быў такі, што атрымаць асалоду ад гораду было амаль немагчыма. Пасля гатэля мы проста пайшлі па горадзе. Зайшлі ў некалькі крамаў, без спешкі, проста, каб адчуць рытм каляднага Мілана. Ну і, канешне же, Лего Стор. Там мы атрымалі чарговы штамп у наш пашпарт. Гэта ўжо наша новая калекцыя і традыцыя, якая пачалася ў Амстардаме. Дарэчы, выпуск з Амстардама ўжо ёсць на канале і абавязкова яго паглядзіце. Потым мы пайшлі дадому. І вось тут я ўспомніў адно вядомае выказванне аднаго знакамітага хакеіста. Я видел Европу. Все сжато, все задымлено, все грязно. Люди трутся один от другого, толкают. Тяжело жить людям там. Дарэчы, Мілан ужо рыхтуецца да зімовых алімпійскіх гульняў, там участка плошча была зачынена. Калядны кірмаш мы паглядзелі адным вокам і хутка зразумелі. Лепшая ідэя пайсці ў піцэрыю. Гэта наша правераная класіка. Мы заўсёды сюды заходзім, калі бываем у Мілане. І вам таксама можам смела параіць. Вось вам каардынаты. Піца неверагодная, а вось італійскае піва, скажу так, піва павінна быць мюнхенскім. Гэта вам кажуць беларускія немцы. І вось з вакна піцэрыі я бачу, як горад пачынае рыхтавацца да футбола. Шалікі Інтэра, шапкі ці шоткі пад курткамі. Матч набліжаецца. Мы даелі піцу і паехалі да стадыёна. Калі ты бачыш Сан-Сіра ўжывую, гэта як у казцы. Ён велізарны, ён выглядае як касмічны карабель. Сан-Сіра – гэта не проста стадыён, гэта архітэктурны монстр з душой. Гэтыя знакамітыя калоны як касцяк усяго стадыёна. Яны трымаюць не толькі бетон, яны трымаюць 100 гадоў футбольнай гісторыі. Калі ідзеш па спіральных праходах, пад нагамі бетон, а ў галаве імёны, матчы, фіналы, дзяцінства. Тут гулялі легенды, тут людзі плакалі і радаваліся, і вельмі цяжка паверыць, што ў гэта ўсё могуць проста разабраць. Гэта не музей, гэта жывы арганізм, і ты адчуваеш гэта, калі падымаешся ўсё вышэй і вышэй. Каля стадыёна ты ўжо не проста глядач, ты жывеш футболам. Фанаты, крамы з атрыбутыкай, шум, святкаванне. Я набыў сябе цішотку Лігі чэмпіёнаў, а Ксеніі мы яшчэ з мінулага раза паабяцалі купіць новую цішотку на стадыёне. Абяцанне стрымалі. Спачатку хацелі Лаўтара Мартінеса, але потым вырашылі інакш і надрукавалі лепшага гульца па версіі часопіса Гарбаценка.бівай Ксенія пад нумарам 11. Мы падняліся на сектар па калонах, і калі зайшлі, Таня адразу сказала: «Мы вельмі высока, і мне трошкі страшна». Але фанаты Інтэра – гэта асобная гісторыя, гучна, шчыра, па-сапраўднаму. Гулялі супраць Кома.
Матч атрымаўся выдатны, перамога 4-0. Лепш не прыдумаеш. Давай, и все подходят. Пасля футболу мы зноў паехалі ў цэнтр. І вось цікавы факт. Калі вы бачыце па тэлевізары, як фанаты сыходзяць са стадыёна да фінальнага свістка, гэта не таму, што ім не цікава. Гэта таму, што ўсе хочуць паспець у метро. І вось мы шчаслівыя зноў у цэнтры Мілана. І зноў ідзем у піцэрыю. З гэтым месцам у нас асаблівая сувязь, бо менавіта тут мы калісьці паспыталі першую сапраўдную італійскую піцу. Каардынаты таксама пакідаю вам. На наступны дзень часу было не шмат, але ж мы вырашылі закрыць усе галоўныя пытанні. Першы пункт – магазин з цацкамі. Для Ксені гэта быў сапраўдны маленькі рай, бо яна цяпер цалкам на хвалі серыяла Stranger Things. І цікава, што ў Мілане цяпер вакол гэтага серыяла сапраўдны хайп. Вітрыны, цацкі, сувеніры – усё нагадвае пра гэты свет. Ксеня была ў захапленні. Калі казаць пра Таню, то яна была на іншым баку рэальнасці. Пасля гэтага мы з Ксеніяй вырашылі, што Дзімагоргена нам не трэба, і мы напаілі Таню сапраўднай італійскай кавай. Усмешка зноў вярнулася на вусны. Потым зноў Інтэрстор. Без гэтага з Мілану нельга. Трэба ж было дакупіць тое, што не дакупілі учора. І нарэшце мы проста пайшлі глядзець горад. Архітэктура Мілана – гэта сумесь эпох. Тут няма адной лініі, але ёсць адчуванне густу. Будынкі не крычаць «паглядзі на мяне», але калі спынішся, бачыш дэталі, фасады, вокны, балконы. I'm on your floor. Keep checking it. She's out the door. Keep checking it. I'm gone again. Keep checking it. You need a friend. Keep checking it. I need a seat. Keep checking it. Can't feel my feet. Keep checking it. I'm moving blind. Keep shaking it. We dancing time. Keep shaking it. I'm on your floor. Keep shaking it. She's out the door. Keep shaking it. I'm gone again. Keep shaking it. You need a friend. Keep shaking it. I need a seat. Keep shaking it. Can't feel my feet. Keep shaking it. Keep shaking it. І, канешне, мода. Мілан – гэта не пра лагатыпы. Гэта пра ўменне апранацца. Людзі тут выглядаюць проста, але кожная дэталь на сваім месцы. Нават калі гэта проста кава і дарога на працу. І ты разумееш, стыль – гэта не грошы. Стыль – гэта адчуванне. Гэтыя выходныя зноў былі не пра турызм. Яны былі пра футбол, пра лего, серыялы, піцу, архітэктуру і моманты. Моманты, якія мы паспелі перажыць, пакуль Сан-Сіра яшчэ стаіць. А беларускі валацуга працягвае хадзіць, глядзець і паказваць. Без ідэальных кадраў, без гіда з мікрафонам, зато жывымі эмоцыямі. Гэта канал не пра як правільна падарожнічаць, а пра тое, як мы бачым свет. Часам з футболам, часам з піцай, часам з лего і серыяламі. Калі вам блізка такая валацужная філасофія, заставайцеся з намі. Наперадзе яшчэ шмат дарог. Галоўнае, каб дарога была цікавая і піца гарачая. Ну і каб бульба сёлета прарасла. Да сустрэчы.